Гаспадар Алесь, што адбываецца, як вы бачыце сённяшнюю сітуацыю, як вы ацэньваеце, ну, рытарычна мы бачым, Лукашенко хоча ад вайны адысці, ці практычна гэта адбываецца, ваша ацэнка? Моя ацэнка вельмі простая, што Лукашенко шмат разоў памыляўся. Ён сапраўды лічыў, што Украіна прайграе за 3 дні, што Расія настолькі моцная. Украіна, ў сваю чаргу, нейкі час рабіла ўсё магчымае, каб Лукашенко не ўвайшоў у вайну, таму што нават кволае беларускае войска, якое у наступальным плане мела бы вельмі слабое значэнне, было б для Украіны вельмі непажаданым фактарам. Сёння Украіна адчувае сябе вельмі моцна, вельмі упэўнена, і таму адсюль мы бачым у тым ліку такія і пагрозы, і прапановы. Можам сабе ўявіць, што пры сённяшнім дронавым прарыве, які Украіна атрымала, разбамбіць мазырскі нафтаперапрацоўчы завод – гэта справа для вучня 3-го класа. Разбамбіць наваполацкі нафтаперапрацоўчы завод, які троху далей ад украінскай мяжы – гэта справа там для нейкага мінімальнага сярэдняга ўзроўня спецыяліста ўкраінскай арміі. І гэта тое, што з'яўляецца асноўным, што цісне сёння на Лукашэнку, таму што фактычна без нафтаперапрацоўчых, без 2 нафтаперапрацоўчых заводаў яны генеруюць вельмі шмат грошаў, яны генеруюць шмат і палітычнага ўплыву, бо праз гэтыя заводы, у тым ліку Лукашенко можа быць карысным Расіяй, пастаўляючы зараз тое, чаго ў Расіі страшэнна не хапае. Таму такая раскладка, што ёсць Украіна, якая моцная, ёсць Лукашенко, які баіцца страціць уладу, у тым ліку ў выніку бамбардзіроўкі, у выніку прылёта на гэтыя нафтаперапрацоўчыя заводы, і ён зараз як вуш на патэльні проста спрабуе як бы рабіць все магчымае, каб усядзець на сваім крэсле. Каб усядзець на сваім крэсле, але што з вайной? Ці ён у стане усядзець у крэсле пры цяперашніх адносінах з Пуцінам, так, і пры гэтым вось не ісці на гэтае ціск, як кажуць, так, Пуціна, каб пытанне, колькі ў гэтым ціска Пуціна, колькі будзе, напрыклад, ціску Украіны. Калі Украіна выставіць патрабаванне не пастаўляць нафтавыя прадукты, бензін, дызель у Расію, гэта будзе зусім іншая, таксама іншы момант проста ціску. Таму як бы з іншага боку я абсалютна ўпэўнены, што ўваход у беларускай арміі ва Украіну практычна немагчымы, а самае, скажам, асноўнае, што ён бы нічога і не змяніў у вайсковым становішчы. Так? Як бы я уяўляю, што ў беларускай арміі няма тых, хто хоча ваяваць, тым больш на тэрыторыі Украіны, і таму гэта проста немагчыма. А вось вывядзенне Лукашэнкі як актыўнага саюзніка Расіі, гэта тое, што Украіна прарабляе і на што ў Украіны ёсць шансы. Окей, то бок, умоўна, Кіеў дапамагае Лукашэнку здзейсніць гэты манёвр Маннергейма, то бок неяк так адысці ад Расіі, каб яна сапраўды не прыцягнула, не выкарыстоўвала Беларусі, Лукашэнку, нашу тэрыторыю у гэтых вайсковых мэтах. Ну, але пры гэтым ёсць яшчэ эканамічна. Я з гэтым, безумоўна, пагаджаюся, што Лукашенка толькі трэба памятаць, што Маннергейм не проста сышоў ад Гітлера. Ён перавёў Фінляндыю на бок захаду, ён перавёў Фінляндыю на бок Злучаных Штатаў, Брытаніі і так далей, так? То есть гэта быў пераход не так, што як бы мы ваявалі, мы перасталі ваяваць. Дарэчы, веліч Маннергейма таксама заключаецца яшчэ ў тым, што фармальна ён другой сусветнай вайне не ўдзельнічаў. Ён удзельнічаў у вайне супраць Савецкага Саюза з мэтай вызваліць свае фінскія тэрыторыі, якія былі страчаны ў савецка-фінскай вайне. Таму як бы з самага пачатку Фінляндыя была дэмакратычнай краінай з нармальным парламентам. Маннергейм ніколі не быў дыктатарам. Таму гэтая паралель проста паміж Лукашэнкам і Маннергеймам для мяне трошачку, не трошку, а вельмі істотна крыўдзіць Маннергейма, бо Маннергейм для мяне гэта вельмі вялікая велічыня. У іх, канешне, безумоўна, з Лукашэнкам некаторыя рэчы аб'ядноўваюць, што Маннергейм вывучыў фінскую мову, калі ўжо стаў галоўнакамандуючым войска. Ён на пачатку яе ведаў вельмі дрэнна, так? Таму ёсць рэчы, якія аб'ядноўваюць, але нашмат больш што раз'ядноўвае. Лукашенко не разумее, як працуе Захад. Ён не разумее, што тое, што ён дамовіўся там са Злучанымі Штатамі, не значыць, што Францыя не кінецца гэтыя загады з Вашынгтона выконваць. Ён не разумее, як працуе Еўропа. І таму такі манёвр для яго вельмі складаны, і я лічу, што такі манёвр для яго немагчымы. Немагчымы, вось. Але чым ён завершыцца? Дзеянні-то ўжо адбываюцца. Мы ж бачым унутры гэтай гісторыі. Тое, што ён, як баязлівы чалавек, будзе ўсё магчымае рабіць, каб як найменш крыўдзіць Украіну, гэта безумоўна. Але гэта не таму, гэта таму, што Украіна вельмі моцная. Таму мы пабачылі і тое, што і вайсковая дапамога Расіі будзе згортвацца з тэрыторыі Беларусі, гэта безумоўна, так? Але я таксама сабе магу уявіць і пэўныя праблемы з пастаўкай нафтапрадуктаў, як я ўжо сказаў, так? То бок ён будзе спрабаваць задавальняць усе
бакі для таго, каб проста ўсідзець на сваім крэсле. І, дарэчы, пра Маннергейма пры гэтым я абсалютна ўпэўнены, што пра Маннергейму не было гаворкі пра тое, каб захаваць уладу, да і улады ў Маннергейма вялікай-то не было. А было пытанне, каб захаваць незалежнасць Фінляндыі. І гэта чалавек, які думаў пра Фінляндыю. Ён думаў пра краіну, ён думаў, як гэту краіну правесці як праз першую сусветную, так і праз другую сусветную. В той час, калі Лукашенко думае ў чыстым выглядзе у катэгорыях захавання асабістай улады. Так, але вы кажаце, што вось не атрымаецца здзейсніць гэты, ну, не верыце так у здзейсненне гэтага маневра. Значыць, нам, Беларусі, пагражае рэальная пагроза вайны, уцягнення нашай краіны ў вайну. Напрыклад, і што ёсць абсалютна, я так разумею, прыярытэт недапушчэння і як з боку сённяшняй улады, так і з боку моўных дэмакратычных сілаў. Няправільная паралель з Маннергеймам, таму што Маннергейм удзельнічаў як у вайне на баку Гітлера ў нейкім сэнсе, так пасля ў вайне на баку, калі ён разброіваў супраць, фактычна, Гітлера, калі ён разброіваў. І от у гэтым плане я, напрыклад, не веру, што Лукашенко пойдзе наўпрост актыўна супраць Расіі. А тое, што ён будзе спрабаваць захаваць уладу, тое, што Беларусь не будзе уцягнута ў большым аб'ёме ў вайну супраць Украіны, куды ўжо ў большым, калі наша тэрыторыя была выкарыстана як асноўная частка агрэсіі на Кіеў на пачатку 22-го года. Узгадаем, што Гітлер всяго толькі пабочна неяк выкарыстоўваў тэрыторыю Фінляндыі там для наступа, так? Але асноўны наступ з тэрыторыі Фінляндыі ввогуле ніяк не быў звязаны. Таму як бы паралель паміж Маннергеймам і Лукашенкам, яшчэ раз я кажу, для мяне яна не зусім зразумелая. А вось тое, што Лукашенко будзе спрабаваць як найменш уцягвацца ў гэту вайну, бо ён разумее, што ўжо, мне здаецца, нават у Расіі. Але ці ён можа, вось тут у мяне вось гэта пытанне, ці ён можа менш цягвацца? Мы бачым гэтыя правакацыі. Назовем это правакацыі, так? Незразумелыя інцыдэнты, здарэнні з аўтобусамі беларускімі. Пэўныя намёкі, сігналы пасылаюцца. Агульна такая магчымасць, гэта магчыма, але для гэтага трэба быць чалавекам зусім іншага ўзроўня і пажадана для гэтага мець тое, што меў Маннергейм, парламенцкую дэмакратыю і магчымасць раіцца падтрымку грамадства і рэальную падтрымку, рэальную выбарнасць тых людзей, якія прадстаўляюць грамадства. У Беларусі гэтага ўсяго няма, таму Лукашенко будзе вельмі цяжка. У Беларусі ёсць дэмакратычныя сілы Беларусі, которые таксама выступаюць супраць вайны, супраць удзелу Беларусі ў вайне, дзе інтарэсы акурат перасякаюцца. Можа, тут ёсць той момант, бо шукаюцца нагоды для дыялогу, для, кажа офіс Ціханаўскай, да нацыянальнага замірэння. Можа, вось гэта той момант, дзе сустракаюцца інтарэсы, і гэта можна выкарыстаць. І тыя не хочуць уцягвання Беларусі ў вайну, тым больш па баку Расійскай Федэрацыі. Так? Таму як бы тут, безумоўна, ёсць падставы для таго, каб неяк супрацоўнічаць, але я вяртаюся да таго, што Лукашенко не разумее Захаду, ён не ведае, з кім, якім чынам на Захадзе размаўляць, да і у яго і няма жадання сыходзіць, у яго няма жадання, калі Маннергейм, як чалавек, які размаўляў з дзяцінства па-шведску, цудоўна ведаў нямецкую, ангельскую, французскую, і як бы ведаў, што думае эліта Захаду, ну то Лукашенко проста абсалютна не ўсведамляе, што думаюць немцы, што думаюць французы, і ён проста нівогуле не думае, і для яго, я спрабую правесці паралель, што Маннергейм хацеў перайсці на Захад, бо ён разумеў, што саюз з Нямецчынай, з Гітлерам, гэта тактычны саюз, таму што як бы і Брытанія, і Злучаныя Штаты ў саюзе з савецкім, в адной кааліцыі з Савецкім Саюзам, супраць якой Фінляндыя ваявала. Супраць якога Фінляндыя ваявала. І Маннергейм з самага пачатку хацеў выбудаваць гэты саюз з глобальным Захадам, хацеў выбудаваць саюз са Злучанымі Штатамі і Брытаніяй, і Францыі, а у сваю чаргу Лукашенко абсалютна задаволены гэтым Расійскай Федэрацыі, ён яе разумее, ён ведае, як з ёй граць. Не згодны. І візіт у Пекін гэта паказаў, што Лукашенку важна пазіцыя Пекіна ў гэты момант, так, які падтрымаў суверэнітэт Беларусі. Ведаем, наколькі важная пазіцыя ЗША. Гэта таксама гульцы. Лукашенко хоча захаваць сваю асабістую ўладу. Ён разумее, што Расія ў любы момант магла і можа анексаваць Беларусь. І на дарозе, на шляху да анексавання Беларусі стаіць незалежнасць Украіны. І калі б Украіна прайграла, яму было б, безумоўна, вельмі дрэнна. Таму як бы не хвалюе яго Пекін у чыстым выглядзе, а Пекін, як скажам, кіраўнік майго кіраўніка, назовем гэта так, які павінен майму кіраўніку сказаць адстань і пакінь яго незалежнасць і дазволі яму спакойна жыць і працаваць, і фармальная незалежнасць Беларусі гарантуецца намі як Пекінам. Дарэчы, Пекін гэта робіць і в Казахстане, і ва ўсёй Сярэдняй Азіі. Гэта для Пекіна абсалютна зразумелая звычайная пазіцыя. Так, вось неўзабаве мы пра вайсковыя рызыкі будзем размаўляць з Вадзімам
Кабанчуком, але вось калі заўтра умоўна Крым сёння прымае рашэнне выкарыстаць тэрыторыю Беларусі, так, ці не выкарыстаць не канкрэтна Беларусь, ці ў правакацыі, ці ў пашырэнні канфлікту, так, на Еўропу, некай эскалацыі, хто ў стане, ці якая сіла ў стане вось паўстрымаць Пуціна побач з Лукашэнкам? Кітай, ЗША, вот як тады дзейнічаць, на каго ўпаваць, каго клікаць в гэты момант крызісны? Ну, все мы ведаем, что любы нармальны палітык опирается на свой народ, на падтрымку свайго народа, на тое, што ёсць унутры краіны. Калі ты все гэтыя механізмы спачатку руйнаваў гадамі, ну то няма чаго здзіўляцца, што ты вымушаны будзеш абапірацца на нейкія вонкавыя чыннікі, у тым ліку на Кітай, які, безумоўна, з вялікай доляй верагоднасці не зацікаўлены, каб Беларусь уцягвалася ў канфлікт. Як бы так, Кітай можа паўплываць на тое, каб Беларусь не была ўцягнута. Але я, напрыклад, асабіста лічу, што сёння гаворка вядзецца ўжо не пра тое, ці будзе Беларусь уцягнута больш, ці будзе, напрыклад, беларуская тэрыторыя, ці тым больш беларускае войска выступаць супраць Украіны. Колькі гэта адказ на украінскія прапановы і пагрозы, што калі вы не спыніце актыўную супрацу, не спыніце падтрымку Расіі, у тым ліку эканамічна, ну то вашыя заводы паляцяць у трам-тарары.